Эвалюцыя саслоўнай структуры грамадства. Змены ў катэгорыях феадальнага саслоўя. Вялікае княства літоўскае у 15-16 стагоддзях, як развітая феадальная дзяржава, мела тыповую для феадальнага грамадства саслоўна-класавую структуру, заснаваную ў першую чаргу на эканамічным прынцыпе, адносінах да асноўнага сродку вытворчасці – зямлі. Феадальная зямельная ўласнасць складала аснову эканомікі тагачаснага грамадства, і натуральна, што людзі, якія валодалі зямлёй, з'яўляліся асноўным яго кіруючым класам, а тыя, хто працаваў на чужой зямлі, знаходзіліся ў падпарадкаваным стане. Разам з тым, сацыяльна-саслоўны падзел грамадства засноўваўся не толькі на ўласніцкіх дачыненнях да зямлі, а і на іншых, характэрных для феадалізму прынцыпах. Магчымасці распараджэння той ці іншай уласнасцю, наяўнасці ці адсутнасці ў чалавека ўласнай свабоды, паходжанні, пэўных асабістых абавязках перад дзяржавай ці вышэйстаячай асобай, ваенная альбо прыдворная служба і да таго падобнае. Пры феадалізме грамадства звычайна падзелена на дзве асноўныя часткі – прывілеяваную, пануючую, феадалаў, і непрывілеяваную, падначаленую, феадальна-залежнае насельніцтва. Вельмі блізкім да такой стандартнай формулы быў падзел грамадства ў Вялікім княстве літоўскім у 15-16 стагоддзях. Па сваёй сацыяльна-эканамічнай структуры насельніцтва ВКЛ падзялялася на дзве асноўныя часткі. Прадстаўнікоў пануючага класа феадалаў, ці людзей шляхецкага роду, і феадальна-залежных людзей, ці людзей простага стану. Саслоўна-сацыяльнае становішча насельніцтва, правы і абавязкі пэўных катэгорый, розныя змены, ільготы ці абмежаванні ў правах той ці іншай групы жыхароў ВКЛ фіксаваліся звычайна ў агульнадзяржаўных юрыдычна-прававых актах. У першую чаргу у велікакняскіх граматах, статутах ВКЛ, абласных валасных граматах, граматах жыхарам гарадоў на магдэбургскае права і іншых. Найбольш поўна і дакладна сацыяльна-саслоўны падзел грамадства быў зафіксаваны ў статуце ВКЛ 1588 года, дзе не толькі ў асобных артыкулах прадэклараваны правы і абавязкі розных сацыяльных і саслоўных груп насельніцтва краіны, але ў самым першым артыкуле абазначана сама саслоўная структура дзяржавы. Артыкул гэты, які па сутнасці з'яўляўся прысягаю гаспадара ўсяму жыхарству Вялікага княства літоўскага, называе дзве асноўныя саслоўныя групы, станы насельніцтва, вышэйшага стану, феадалаў, і ніжэйшага, сялян і мяшчан. А таксама называе некаторыя своеасаблівыя катэгорыі насельніцтва ўнутры саміх саслоўных груп. Самым прывілеяваным саслоўем, якое складалася з даўніх часоў, была шляхта. Яна сама па сабе не ўяўляла адзінага цэлага, не была аднастайнай і аднароднай, а была прадстаўлена асобнымі катэгорыямі, прынадлежнасць да якіх вызначалася рознымі фактарамі – паходжаннем, памерамі зямельнай уласнасці, колькасцю залежных людзей, дзяржаўнай ці духоўнай пасадай і гэтак далей. Да найбольш прывілеяванай катэгорыі адносілася арыстакратыя ВКЛ, асобы, якія мелі тытул князя ці графа. Князямі ці княжатамі, у лацінамоўных дакументах герцаг, у гэты час называлі ў першую чаргу спадчыннікаў старадаўніх княжацкіх родаў Рурыкавічаў і Гедымінавічаў, а таксама нашчадкаў тых удзельных князёў, якія пасля ўваходжання ў склад Вялікага княства літоўскага змаглі захаваць пэўныя элементы аўтаноміі сваіх княстваў. Менавіта такі статус мелі ў 15 стагоддзі князі полацкія, смаленскія, пронскія, саламярэцкія, вяземскія і іншыя. Такія самыя прывілеі займелі пры вялікім князю Вітаўту князі чацвярцінскія, дольскія, гальшанскія, гарадзецкія, кобрынскія, карэцкія, крошынскія, лукомскія, мсціслаўскія, нясвіжскія, ружанскія, сангушкі, слуцкія. Акрамя вышэйзгаданых, можна назваць яшчэ некалькі найбольш вядомых княжацкіх родаў ВКЛ. Гэта князі друцкія, друцкія сакалінскія, друцкія горскія, прыхапскія, любецкія, азярэцкія, астрожскія, талачынскія, заслаўскія, адзінцэвічы, свірскія і іншыя. Становішча розных княжацкіх сем'яў, як і асобных іх прадстаўнікоў, не было аднолькавым. У першую чаргу гэта зноў жа залежала ад колькасці зямлян і сялян, якія былі ў іх распараджэнні. Разам з гэтым трэба адзначыць, што многія з пералічаных княжацкіх родаў
змаглі ў 15-16 стагоддзях значна павялічыць свае ўладанні, ці, прынамсі, захаваць унутры дзяржавы свае ўласныя княствы. Найвышэйшы княжацкі тытул у дзяржаве займаў яе кіраўнік – вялікі князь. Поўны яго тытул у другой палове 16 стагоддзя – вялікі князь літоўскі, рускі, прускі, жамойцкі, мазавецкі, інфлянскі. Вялікі князь называўся таксама гаспадаром і меў шырокае кола паўнамоцтваў. Весці міжнародныя справы, уступаць у саюзы, абвяшчаць вайну і заключаць мір, распараджацца ўзброенымі сіламі дзяржавы, дзяржаўнай маёмасцю, даходамі і скарбамі, ажыццяўляць вышэйшы суд і памілаванне асуджаных і іншае. Яму належала заканадаўчая ініцыятыва, усе асноўныя законы і прававыя акты выдаваліся за яго подпісам. Роля вялікага князя ўзрастала яшчэ і таму, што ён з'яўляўся буйным землеўласнікам. Яму належалі велізарныя зямельныя ўладанні, акрамя таго, ён быў вярхоўным уласнікам усіх зямель у дзяржаве. Вядомы польскі даследчык Генры Клаўмянскі сцвярджаў, што, цытата, «У адпаведнасці са здаўна распаўсюджаным у навуцы поглядам, вялікі князь літоўскі быў уладаром абсалютным». У беларускай гістарыяграфіі пераважае іншы пункт гледжання. Улада вялікага князя расцэньваецца як абмежаваная манархія, абмежаваная ў першую чаргу выбарнасцю вялікага князя, яго прысягай, дзейнасцю рады вялікага княства літоўскага і дзяржаўнага сейма. Род вялікага князя займаў у краіне цэнтральнае становішча. Частка членаў дынастыі, звычайна малодшыя сыны і браты вялікага князя, пастаянна знаходзіліся пры ім. Яны, як правіла, уваходзілі ў склад невялікай дружыны, засядалі ў радзе, у якой ажыццяўлялася кіраўніцтва краінай і якая гэтаксама выконвала функцыі накшталт галоўнага штаба. Асобы, якія належалі да вялікакняжацкай сям'і, мелі такім чынам пэўныя перавагі ў параўнанні з астатняй арыстакратыяй. Становішча іншых княжацкіх родаў ці фамілій не было такім устойлівым. З прычыны забароны любога іншага шляху набыцця княжацкага стану, акрамя як па нараджэнні, з-за паступовага эканамічнага заняпаду многіх даўніх княжацкіх родаў, значэнне княскага тытула паступова змяншалася. Па сутнасці, у азначаны час катэгорыя князёў папаўнялася толькі за кошт перабежчыкаў ці прышлых з маскоўскага княства альбо за кошт татарскіх князёў. Пасля Люблінскай уніі 1569 года катэгорыя феадалаў, што карысталася тытулам «князь», у сацыяльна-палітычным сэнсе пасунулася з найвышэйшай прыступкі сацыяльнай лесвіцы, крыху саступіўшы новай арыстакратыі, якая не толькі вызначалася высокім паходжаннем, але яшчэ і займала пэўныя дзяржаўныя пасады. Нават больш, пасля ўтварэння Рэчы Паспалітай княжацкія тытулы былі захаваны толькі нашчадкамі старадаўніх княжацкіх родаў. Князі, якія гублялі спадчыннае права на зямлю, адзначае навуковец Вольф, залічваліся да стану рыцарскага і хоць не мелі асаблівых прывілей, але намінальна складалі клас архіпрывілеяваных, бо на пачатку у іерархіі дзяржаўнай улады ішлі пасля пануючых князёў перад найвышэйшымі саноўнікамі, як сведкі дакументаў, выданых вялікім князем, і подпісы свае клалі на першым месцы перад панамі Велікакняскай рады і сенатарамі. Пасля Люблінскага сейма 1569 года князі былі канчаткова ўраўнаваны ў правах з астатняй шляхтай. Разам з гэтым яны атрымалі запэўніванне ў тым, што княжацкі стан не ніжэй за стан паноў, але роўны яму і дае роўнае права займаць сенатарскія пасады. Аднак якраз з гэтага часу прэстыжнасць даўніх мясцовых княжацкіх тытулаў рэзка ўпала. Пачалі прызнавацца і даволі высока каціравацца сярод вышэйшых пластоў шляхты тытулы графаў і князёў, атрыманыя за мяжой, у першую чаргу ад імператара свяшчэннай рымскай імперыі германскай нацыі. Першым у вялікім княстве літоўскім тытул імперскіх князёў атрымалі ў першай палове 16 стагоддзя прадстаўнікі буйнога магнацкага роду радзівілаў. Прыблізна з гэтага ж часу у ВКЛ стаў вядомы і тытул граф, калі некаторыя прадстаўнікі беларускай магнатэрыі атрымалі яго ад імператара свяшчэннай рымскай імперыі. Ён лічыўся ганаровым, але замежным, таму яго ўладальнікі не мелі ў ВКЛ якіх-небудзь юрыдычных ці сацыяльных пераваг, акрамя асабістага прэстыжу. Магнаты, якія валодалі гэтым тытулам, свае ўладанні называлі графствамі. Напрыклад, з 1555 года
Юрый Шчаснавіч Ільініч стаў графам Наміры. У 1568 годзе Ян Геранім Хаткевіч атрымаў тытул графа на Шклове, Мышы, Быхаве і Глуску, якія сталі аднайменнымі графствамі. Графства на Ляхавічах было ў Хаткевічаў, потым у Сапегаў. У 1568 годзе Васіль Тышкевіч стаў графам на Лагойску і Бярдзічаве. Радзівілы побач з тытулам князёў мелі і графскі тытул на Міры, Шыдлоўцы, Койданаве, Копысе, Заблудаве, Кейданах, Крожах і Белай, Сапегі, на Чарэі, Дуброўне і Горы Горках. Разам з панамі Радай тытулаваныя асобы склалі аснову беларускага магнацтва як найбагацейшай і найрадавіцейшай арыстакратычнай знаці. Менавіта магнаты аказвалі ў гэты час рашаючы ўплыў на знешнюю і ўнутраную палітыку дзяржавы. Аднак неабходна яшчэ раз падкрэсліць, што асноўным паказчыкам месца, якое займаў феадал у грамадскім жыцці, было не толькі паходжанне, але і ў значнай ступені велічыня зямельных уладанняў. Як слушна заўважыў навуковец Спірыдонаў, нават унутры асобнага роду не было аднастайнасці. Асобныя прадстаўнікі таго ці другога роду маглі стаць магнатамі, а ў той жа час некаторыя іншыя іх родзічы па-старому заставаліся дробнымі феадаламі. З пачатку 15 стагоддзя тыя буйныя зямельныя ўласнікі, якія займалі пасады ў дзяржаўным апараце і мелі сваіх васалаў, пачалі тытулавацца панамі. У лацінамоўных дакументах паны выступаюць пад тэрмінам «барон». Пасля Люблінскай уніі гэтым тытулам сталі называць усіх шляхціцаў, у якіх былі залежныя сяляне. Такім чынам, ужо ў сярэдзіне 16 стагоддзя тэрмін «пан» ператварыўся з тытула, які абазначаў адну з найвышэйшых катэгорый класа феадалаў, у тэрмін, што характарызаваў прыналежнасць чалавека да шляхецкага стану. Напрыклад, у кнізе Слонімскага земскага суда за 1593 год пры разглядзе судовых спраў любы прадстаўнік класа феадалаў праходзіць з тытулам «пан» ад княжаці да зямяніна гаспадарскага. Уладальнікі вышэйзгаданых тытулаў складалі хоць і найвышэйшую, але не самую шматлікую частку пануючага класа. Другую групу складалі сярэднія і дробныя феадалы, якія валодалі залежнымі сялянамі. Колькасную большасць ва ўсе часы мелі ваеннаслужылыя людзі, якія за сваю службу набывалі ўласнасць ці пэўныя прывілеі, ці тое і другое разам. Ваеннаслужылае саслоўе пачало складвацца з моманту з'яўлення першых княстваў дзяржаў на нашай зямлі, а канчаткова аформіліся са сваімі правіламі і прывілеямі якраз у 14-16 стагоддзях. Ваяры-рыцары, якія бралі на сябе абавязак несці ваенную службу на карысць гаспадара, як правіла, атрымлівалі ад яго зямельныя падараванні. Людзі гэтыя называліся баярамі. Надавалі зямлю баярам за абавязак пры неабходнасці ісці на вайну і буйныя прыватныя феадалы. Большая частка баяр была абавязана службай самому гаспадару, вялікаму князю. Сярод іх былі такія знакаміцейшыя роды, як Глябовічы, Ільінічы, Неміровічы, Аляхновічы, Мітковічы, Валатковічы, Корсакавічы і іншыя. Так пачынала складвацца баярскае ці шляхецкае землеўладанне. Пасля заключэння Гарадзельскай уніі 1413 года шырокае распаўсюджанне для вышэй названай групы ваеннаслужылага насельніцтва атрымаў тэрмін «шляхта». Паказальна, што ў самім тэксце пастановы Гарадзельскага сейма тэрміны «баяры» і «шляхта» не проста ўжываюцца побач, нароўні, а як адно паняцце тэрмін «бояре шляхта земель нашых». Само геапалітычнае становішча нашай краіны вымагала мець значнае войска. Таму і атрымалася так, што шляхта, асноўнай павіннасцю якой была служба на вайне, склала значную удзельную вагу ад агульнай колькасці насельніцтва, не менш за 10% па падліках розных даследчыкаў. Да пачатку 16 стагоддзя шляхта усталявалася ўжо не толькі як прывілеяванае ваеннаслужылае саслоўе, але і у асноўным як клас землеўласнікаў. Цікавую думку выказаў Генры Клаўмянскі, заўважыўшы, што пасля таго, як баярын атрымліваў зямлю, ён ужо жадаў спакойна гаспадарыць на ёй, а не ісці ваяваць. Цытата. «Баярын-рыцар перакоўвае меч на лемех
і ператвараецца ў зямяніна, для якога ваенная служба ёсць цяжар, а вайна – бедства. Сапраўды, менавіта ў гэты час у ВКЛ прыходзіць у занапад паспалітае рушанне, заснаванае на абавязковай ваеннай службе шляхты. Абсалютная большасць дробнай і сярэдняй шляхты праходзіць у актавых кнігах сярэдзіны другой паловы 16 стагоддзя як зямяне. Акрамя таго, да саслоўя шляхты ў Вялікім княстве літоўскім былі залічаныя многія свабодныя людзі, якія мелі пэўныя надзелы зямлі, але не мелі залежных сялян і самі гэтую зямлю апрацоўвалі. Былі і такія шляхціцы, якія па розных прычынах увогуле не мелі ні сялян, ні зямлі. Мацвей Любаўскі, разглядаючы становішча гэтай катэгорыі шляхты, прыйшоў да высновы, што ўвогуле шляхецкае саслоўе не выдзелілася адразу і не абасобілася рэзка як астатнія народнай масы. Падкрэсліваў, што баяры шляхта спляталіся з верхнімі слаямі сялянства як на глебе землеўладання і павіннасцей, так і ў самой назве. Бывалі выпадкі, калі дробны шляхціц не мог паперамі даказаць сваю шляхетнасць і пазбаўляўся прывілей, якія належалі гэтаму саслоўю. Язэп Юхо увогуле лічыць, што свабодных беззямельных людзей, хоць іх таксама называлі шляхтай, нельга адносіць да катэгорыі феадалаў, а трэба разглядаць як асаблівую катэгорыю юрыдычна свабодных людзей. Асаблівасці статуса духавенства ў ВКЛ. Да прывілеяванага саслоўя шляхты па сваім сацыяльна-юрыдычным статусе адносілася і вышэйшае духавенства. Тут назіралася істотнае адрозненне ад агульна прынятага тагачаснага еўрапейскага саслоўнага падзелу, дзе было два прывілеяваныя саслоўі – духавенства і дваранства, і непрывілеяванае так званае трэцяе саслоўе – гараджане і сяляне. Духавенства станавілася адным з пануючых саслоўяў звычайна ў тых краінах, дзе пэўная канфесія была адзінай і магла значна ўплываць не толькі на духоўнае жыццё насельніцтва, але і на палітыку дзяржавы, на дзейнасць яе кіраўніцтва. Але ў Вялікім княстве літоўскім абставіны былі іншыя. Духавенства звычайна не выдзялялася як катэгорыя, рэзка адрозная ад іншых прадстаўнікоў пануючага саслоўя. Наадварот, шматлікія дакументы, у тым ліку і статуты ВКЛ, залічваюць звычайна вышэйшых прадстаўнікоў царкоўнай іерархіі да вышэйшага стану феадалаў. Трэба ўлічваць і тое, што ў Вялікім княстве на працягу азначанага перыяду не было пераважнага панавання толькі адной канфесіі. Прадстаўнікі духавенства розных канфесій – каталіцкай, праваслаўнай, пратэстанцкай, уніяцкай, іудзейскай, ісламскай – займалі неаднолькавае эканамічнае і палітычнае становішча ўнутры краіны. Да таго ж, яно мянялася для розных канфесій па-рознаму, у тым ліку і ў 15-16 стагоддзях. На пачатку 15 стагоддзя пераважнай канфесіяй на тэрыторыі Вялікага княства літоўскага было хрысціянства праваслаўнага абраду. У 1458 годзе кіеўская мітраполія ўсяе Русі у межах ВКЛ і Польшчы канчаткова аддзялілася ад маскоўскай. З сярэдзіны 15 стагоддзя кіеўскія мітрапаліты выбіраліся звычайна з ураджэнцаў беларускіх і украінскіх зямель, выхадцаў з духавенства, сем'яў сярэдняй і дробнай шляхты. З 12 мітрапалітаў, што займалі гэтую пасаду да Люблінскай уніі 1569 года, 9 мелі старажытныя радавыя маёнткі на Беларусі альбо займалі вышэйшыя месцы ў беларускай царкоўнай іерархіі. На пасадах простых святароў часта знаходзіліся выхадцы з дробнай шляхты, мяшчан, а то і заможных сялян. З канца 14-го, пачатку 15 стагоддзя улады пачалі афіцыйна падтрымліваць каталіцкую царкву. Пачатак гэтаму паклаў прывілей 1387 года вялікага князя Ягайлы з даволі шырокімі правамі для тых феадалаў, якія прымалі хрышчэнне па каталіцкім абрадзе. Такіх правоў не было ў прадстаўнікоў іншых канфесій. Нават больш, каб забяспечыць перавагі ў дзейнасці каталіцкай царкве, у Вільні было заснавана каталіцкае біскупства. Граматай ад 17 лютага 1387 года
вялікі князь падараваў новастворанаму біскупству шэраг уладанняў, якія налічвалі ў агульнай колькасці 600 сялянскіх дымоў, і каля 25% з іх знаходзіліся на тэрыторыі Беларусі. Біскупства займела поўны фіскальны і эканамічны суверэнітэт на атрыманых землях. Да сярэдзіны 16 стагоддзя ва ўладаннях віленскага каталіцкага біскупства знаходзілася 300 вёсак і 16 мястэчак з 6 тысячаў дымоў, у якіх пражывала каля 40 тысячаў чалавек. Больш за 60% гэтых уладанняў было заселена беларускім насельніцтвам. Якаў Мараш адзначае, што калі ўлічыць, што ў наступныя стагоддзі прадстаўнікі вышэйшай царкоўнай іерархіі, у тым ліку і біскупы, атрымалі доступ да сенатарскіх пасадаў, то натуральна, што ўплыў каталіцкай царквы на дзяржаўныя справы станавіўся велізарным. Інтарэсы віленскіх біскупаў цесна перапляталіся з інтарэсамі літоўскіх і беларускіх магнатаў, радзівілаў, сапегаў і іншых. Нярэдка гэтыя фаміліі звязваліся паміж сабой роднаснымі сувязямі. Усё гэта разам узятае садзейнічала ўмацаванню пазіцый каталіцкай царквы ў Беларусі і Літве. Своеасаблівую ролю ў грамадска-палітычным і духоўным жыцці дзяржавы з другой паловы 16 стагоддзя выконвала пратэстанцкае духавенства. Яно не аказвала значнага ўплыву на палітыку дзяржавы, як і не прэтэндавала на нейкія льготы ці прывілеі. Трэба мець на ўвазе, што ў пратэстантызме няма прынцыповай розніцы паміж духавенствам, свецкімі асобамі, шараговымі вернікамі ні ў пытаннях веравызнання, ні ў прававых адносінах. Таму прадстаўнікоў пратэстанцкага духавенства цяжка нават з вялікімі дапушчэннямі залічыць у склад вышэйшага духавенства ВКЛ, якое, як вядома, атаясамлівалася з вышэйшай шляхтай. Яўрэйскае духавенства таксама не выходзіла на шырокія прасторы грамадска-палітычнага жыцця ВКЛ. Яўрэйскія абшчыны мелі ўнутранае самакіраванне, якое ўзначальвалі выбарныя рабіны. Паўнамоцтвы і перавагі апошніх тычыліся, як правіла, толькі ўнутранага жыцця яўрэйскіх абшчын. Беларускія татары вызнавалі іслам суніцкага толку. Кіраўнікі мусульманскіх прыходаў, мулы ці імамы, карысталіся пэўнымі перавагамі таксама ў асноўным унутры сваіх абшчын. Канфесійная дзейнасць яўрэйскіх і мусульманскіх арганізацый у Вялікім княстве звычайна не выходзіла за іх межы і не аказвала значнага ўплыву на жыццё краіны. Не паспела ў азначаны перыяд зарэкамендаваць сябе і уніяцкая царква, абвешчаная на Брэсцкім царкоўным саборы ў 1596 годзе. Такім чынам, у 15-16 стагоддзях на Беларусі адзначалася наяўнасць некалькіх канфесій. Аднак такое раздзяленне веравызнанняў у 16 стагоддзі яшчэ не давала магчымасці духавенству аб'ядноўвацца ў адзіную саслоўную карпарацыю і ўстанавіць ідэалагічнае засілле якога-небудзь аднаго веравызнання. Разам з тым, неабходна прызнаць, што духавенства займала асаблівае становішча ў сацыяльнай структуры грамадства, бо яго вярхі адносіліся да класа феадалаў, а нізы да мяшчан і асабіста свабодных заможных сялян. Фарміраванне мяшчанскага саслоўя. Адметным саслоўем у Вялікім княстве літоўскім з'яўлялася мяшчанства. Першапачаткова гэты тэрмін абазначаў усё асабіста свабоднае насельніцтва гарадоў Беларусі. Лічыцца, што да ўвядзення магдэбургскага права мяшчане, якія мелі ў горадзе ці за яго межамі зямельныя надзелы, былі абавязаны несці за гэта, як і баяры, ваенную службу. Звычайна мяшчане вызваляліся ад іншых павіннасцей, якія ўскладаліся па воласць, ад работ на замак і на патребізны земскі. Але з цягам часу улады пры неабходнасці прыцягвалі да такіх работ і гараджан. Крыніцы змяшчаюць шматлікія звесткі аб канфліктах мяшчан з жыхарамі прыгарадных валасцей у справе выканання тых ці іншых павіннасцей. Так, мяшчане Магілёва, якія звычайна выконвалі ўсе павіннасці сумесна з жыхарамі воласці, у сярэдзіне 16 стагоддзя звярнуліся да вялікага князя з просьбай адмяніць ім гэты абавязак. Яны даказвалі, што цяпер большым купецтвом ся обыходят, ніжлі перед тым своего мевалі,
а земль жадных волостных перед собою не мают и их не уживают. Тэрмін мяшчане, як лічаць даследчыкі, замацаваўся ў Беларусі за жыхарамі гарадоў прыблізна з 1460-х гадоў і абазначаў асобнае падатковае саслоўе, якое ўключала ў сябе розныя катэгорыі гараджан – рамеснікаў, купцоў-гандляроў, служак, домаўладальнікаў і іншых. Важна разумець, што паняцці мешчанін і гараджанін у 15-16 стагоддзях не былі тоеснымі. Гараджанамі лічылі ўсіх, хто жыў у горадзе, мяшчанамі ж толькі тых, хто меў спецыяльныя льготы і перавагі. Вядома, што гарадскія баяры вельмі часта карысталіся тымі ж правамі, што і мяшчане па магдыбургскім праве. Простыя ж ці чорныя людзі такіх правоў не мелі. Акрамя таго, у структуры гарадскога насельніцтва пастаянную групу складалі жыхары, якія былі пераселены ў горад іх феадальнымі гаспадарамі і захоўвалі пры гэтым сваю асабістую залежнасць. У сацыяльнай структуры гарадскога насельніцтва Беларусі праглядваецца яшчэ адна група, існаванне якой было абумоўлена як ростам фальваркава-паншчыннай сістэмы, так і развіццём таварна-грашовых адносін. Група гэтая у крыніцах звычайна абазначаецца тэрмінам «люзныя» і «гульцяі». Гэтыя два тэрміны абазначалі бедных, абеззямеленых сялян, якія перасяляліся ў горад. Увогуле, павелічэнне колькасці гарадскога насельніцтва адбывалася не толькі за кошт натуральнага прыросту насельніцтва, а ў асноўным за кошт перасялення і папаўнення гарадоў беглымі сялянамі. Вось што адзначаў Зіновій Капыскі. У інтарэсах папаўнення гарадскога насельніцтва каралеўская ўлада часам нават пакідала без наступстваў пераход прыгоннай каралеўскай эканоміі ў гарады, якія былі размешчаны ў межах гэтай эканоміі. Так, у 1526 годзе гарадскія ўлады гародні паведамлялі каралю, што «люди с волости ушли в Гродно и торгом занялись, а земли отчизны свои не держат и не пашут». Адміністратар жа эканоміі згадвае тых людзей з горада вярнуць у вёскі. Кароль наказаў адміністратару пакінуць гэтых сялян у горадзе. У разгляданы час найбольшая дыферэнцыяцыя ў асяроддзі гараджан назіралася па маёмасным прынцыпе. Вярхушку гарадскога насельніцтва складала багатае купецтва, рамесныя майстры, якія стаялі на чале цэхаў, а таксама багатыя домаўладальнікі і некаторая частка землеўласнікаў. Менавіта гэтая частка гараджан разам з членамі асноўнага органа гарадскога самакіравання, магістрата, трымала ў сваіх руках усю ўладу ў горадзе. Немалаважным для фарміравання структуры багатай гарадской вярхушкі з'яўлялася папаўненне колькасці гараджан за кошт дробляпамеснага ваеннаслужылага люду, баяр. Крыніцы адзначаюць наяўнасць баяр у большасці беларускіх гарадоў. Да гарадской вярхушкі належала і шляхта, якая пражывала ў гарадах. Сярэдні слой гараджан складалі ў першую чаргу рамесныя майстры, уладальнікі крам і рыначных латкоў, шараговае духавенства, служачыя гарадской і ўрадавай адміністрацыі. Сюды ўваходзілі таксама падмайстры, вучні з ліку паўнапраўных гараджан, якія з'яўляліся членамі сем'яў рамесных майстроў і ішлі ў рамястве шляхам бацькоў. Агульную колькасць сярэдняга слоя гараджан даследчыкі вызначаюць у межах 40-50% усіх жыхароў гораду. На ніжэйшай ступені сацыяльна-маёмаснай лесвіцы ў гарадах Беларусі знаходзіліся раней згаданыя люзныя і гульцяі. Усе бедныя ці збяднелыя мяшчане, якія складалі ў сярэднім каля трэцяй агульнай колькасці гарадскога насельніцтва. Юрыдычнае афармленне мяшчанскае саслоўе атрымала ў статутах ВКЛ 1529, 1566 і 1588 гадоў. Статут 1588 года у юрыдычна-прававых адносінах нібыта нават ураўноўваў у правах мяшчан і шляхту. Нормы статута 1588 года давалі мяшчанам таксама права завяшчання маёмасці, судовага разбору па маёмасных і крымінальных справах і іншыя. Мяшчане ўсіх гаспадарскіх гарадоў былі асабіста свабоднымі людзьмі. Яны маглі мяняць сваё месца жыхарства і выязджаць за мяжу. Ім гарантавалася права ўласнасці, у некаторых выпадках нават на земскія маёнткі.
але яны не дапускаліся на дзяржаўныя пасады і не мелі сваіх прадстаўнікоў ні ў радзе, ні ў сейме. Акрамя агульнадзяржаўных актаў, становішча мяшчанства вызначалася і ў розных спецыяльных дакументах, у першую чаргу на велікакняскіх граматах на магдыбургскае права. У свет за Вільняй 1387 і Берасцем 1390 на працягу 15-16 стагоддзяў прывілеі на магдыбургскае права атрымалі амаль усе буйныя гарады Беларусі. Разам з дазволам на гарадское самакіраванне гэтыя гарады атрымлівалі разнастайныя, у тым ліку гандлёвыя і падатковыя льготы. У велікакняскіх граматах гарадам змяшчаліся таксама указанні аб вызваленні гараджан ад улады і суда ваявод і старостаў, дазвол на стварэнне выбарнага гарадскога суда і органаў самакіравання. Магдыбургскае права атрымлівалі як гаспадарскія, так і прыватна-ўласніцкія гарады. Анатоль Грыцкевіч лічыць, што асноўным прынцыпам самакіравання па магдыбургскім праве было канчатковае выдзяленне мяшчан як саслоўе закаляючага горад, бяспраўнага прыгоннага насельніцтва і наданне гэтаму саслоўю асобых перавагаў і льгот, замацаваных потым феадальным правам. Аднак не кожны, хто жыў у горадзе, аўтаматычна станавіўся мешчанінам і атрымліваў льготы і прывілеі ў адпаведнасці з магдыбургскім правам. Выпадалі з гэтага працэсу ў першую чаргу людзі, якія жылі ў гарадах і займаліся звычайнымі для горада заняткамі, але па сваім юрыдычна-прававым становішчы належалі прыватным ці духоўным феадалам. Зіновій Капыскі адзначаў, што вярхоўная ўлада надала магдыбургскае права не гарадам, а толькі частцы іх жыхароў, а менавіта той, якая да моманту падаравання не з'яўлялася залежнай ад асобных феадалаў. Так было ў велікакняскіх гарадах, трохі інакш у гарадах прыватнаўласніцкіх, дзе агульнае падданства ўладальніку горада зрабіла магчымым ператварэнне ўсіх жыхароў у адну абшчыну, у падданых феадала, юрыдычна ж падпарадкаваных магдыбургскаму праву. Права гэтае не было строга аднастайнае для ўсіх гарадоў Беларусі. У асобных з іх былі свае асаблівасці, якія з цягам часу таксама маглі змяняцца. Такім чынам, вялікая частка гарадскога насельніцтва таксама мела шэраг прывілей і гарантый, ператварыўшыся ў гарадское саслоўе. Разам з тым, выразна відаць, што ўнутры гэтага саслоўя не было ні маёмаснага, ні прававога адзінства. Катэгорыі сялянства і іх асаблівасці. У 15-16 стагоддзях самым шматлікім і, магчыма, самым бяспраўным у Вялікім княстве літоўскім быў клас саслоўя сялянства, прадстаўнікі якога з'яўляліся дробнымі сельскагаспадарчымі вытворцамі і вялі індывідуальную гаспадарку сіламі ўласнай сям'і. Крыніцай у разгляданы час называюць такіх сельскіх жыхароў па-рознаму – людзьмі, мужамі, мужыкамі, валашчанамі, падданымі, хлопамі. У залежнасці ад таго, каму належала зямля, на якой вялі сваю гаспадарку сяляне, адзначаліся дзяржаўныя, велікакняскія ці гаспадарскія, прыватнаўласніцкія і царкоўныя сяляне. Адрозніваліся паміж сабой сяляне і характарам асабістай залежнасці ад феадалаў. Гэта былі наступныя катэгорыі: людзі пахожыя ці вольныя, людзі непахожыя ці айчызня, чэлядзь нявольная, рабы і закупы. У 15-16 стагоддзях, калі інтэнсіўна ішоў працэс запрыгоньвання, тыя сяляне, якія фармальна яшчэ захоўвалі права на выхад з маёнтка аднаго феадала і пераход у маёнтак другога, называліся ўжо не проста людзі, а людзі пахожыя ці людзі вольныя. Людзі непахожыя такога права на пераход ужо не мелі. Абмежаванне правоў сялянства на пераход ад аднаго землеўласніка да другога фактычна адлюстроўвала завяршэнне працэсу заканадаўчага афармлення прыгоннага права. Так, статут ВКЛ 1588 года даваў магчымасць селяніну проч пойти толькі ў тым выпадку, калі ён маець заслужыць і тому пану своему толку, колко на волі сидел, а если бы не захотел заслужить,
только што гды маець заплаціць за кожную нядзелю по 6 грошай. Як бачна, выканаць такія ўмовы было практычна немагчыма. Сялянства рознілася паміж сабой па эканамічным становішчы, па характары павіннасцей і па форме выплаты рэнты. Так, крыніцы ў некаторых выпадках адзначаюць сялян багатых, сярэдніх і вельмі часта бедных, лёзныя, убогія. І справа не ў тым, што беднае сялянства пераважала. Перавага амаль заўсёды была за сярэднім сялянствам, зямельны надзел які складаў паўвалокі і больш. Проста на беднякоў і гультаёў звярталі ўвагу пастолькі, паколькі гэта былі людзі, з якіх практычна нічога нельга было ўзяць, ні работы, ні грошай. Па форме выплаты феадальнай рэнты вылучаліся 3 асноўныя катэгорыі сялянства: цяглыя, чыншавыя і сяляне-даннікі. Цяглымі сялянамі называлі тых, асноўнай павіннасці каго была служба цяглая ці паншчына. Асобае распаўсюджанне гэтая катэгорыя атрымала ў 16 стагоддзі падчас умацавання фальваркава-паншчыннай сістэмы гаспадарання. Другой катэгорыі сялянства было чыншавае ці асаднае, у павіннасцях якога пераважала грашовая рэнта, чын. Рэнту данінай, прадуктамі промыслаў і сельскай гаспадаркі выплачвалі сяляне-даннікі. Найбольш распаўсюджанымі яны былі ў гаспадарках падняпроўскіх і падзвінскіх валасцей. Найменш забяспечанымі зямлёй з'яўляліся агароднікі, халупнікі і кутнікі. У разгляданы час у Вялікім княстве літоўскім была распаўсюджана такая катэгорыя сялянства, як сяляне-слугі. Яны выконвалі на карысць феадалаў ваенныя, рамесныя і іншыя службы. Да сялян-слугаў належалі ваенна-дваровыя слугі, слугі-рамеснікі, кавалі, бондары, калёснікі, саннікі, ганчары, млынары, півавары, дойліды, сядзельнікі і іншыя, а таксама асочнікі, бортнікі, баброўнікі, рыбаловы, садоўнікі, стральцы, лоўчыя і іншыя. Сяляне-слугі з'яўляліся прывілеяванай часткай сялянства. Паводле заканадаўства, пакаранне за забойства рамесніка было большым, чым забойства простага селяніна. Селяне-слугі, звычайна, як і сельскія войты, атрымлівалі вольны ад павіннасцей зямельны надзел памерам у 1 валоку. Сацыяльнае становішча і ступень феадальнай залежнасці розных прадстаўнікоў сялян-слуг былі неаднолькавыя. Адны з іх лічыліся прыгоннымі, іншыя яшчэ мелі права пераходу ад аднаго пана да другога. Сялянства, паводле законаў Вялікага княства літоўскага, было адной з самых неабароненых катэгорый насельніцтва. Асноўнае абмежаванне іх правоў заключалася ў адмаўленні права ўласнасці на зямлю і ў забароне набываць ва ўласнасць маёнткі і землі. Такім чынам, клас саслоўя феадальна-залежнага сялянства сфарміраваўся да сярэдзіны 16 стагоддзя як група насельніцтва, што належала да класу простага стану, займалася сельскагаспадарчай дзейнасцю, працуючы на чужой зямлі. Развіццё фальваркава-паншчыннай сістэмы гаспадарання, іншыя пераўтварэнні вялі да ліквідацыі шматлікіх адметнасцей розных груп сялянства, паступова ствараючы адзіны кангламерат феадальна-залежных сельскагаспадарчых працаўнікоў. На працягу другой паловы 15-16 стагоддзяў завяршыўся працэс фарміравання саслоўнай структуры грамадства. Гэты працэс знайшоў сваё адлюстраванне і замацаванне ў адпаведных артыкулах статутаў ВКЛ 1529, 1566 і 1588 гадоў, дзе не толькі быў зафіксаваны падзел на адпаведныя саслоўі, станы, але і распрацаваны і праведзены ў жыццё прынцыпы іх узаемаадносін.